Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Таццяна Абрамовіч. У эфіры навіны «Час мясцовы», і галоўнае сёння. Салідарнасць, еднасць і ўзаемаразуменне. 2021 год аб'яўлены годам народнага адзінства. Якімі бачаць сябе і краіну маладзечанцы? 101 парушэнне. ДАІ падлічыла, колькі парушэнняў зафіксавана на дарогах раёна падчас навагодніх святаў. Час не толькі чакаць цудаў, але і тварыць іх. МКТБ і «Маладзечна ФМ» арганізавалі мерапрыемства па збору і ўручэнню падарункаў шматдзетным сем'ям горада. У навагоднім зваротзе да беларускага народа прэзідэнт адзначыў, што беларусы будуць разам пісаць новую главу нашай незалежнай краіны. Якімі бачыць сябе і Беларусь у новым годзе маладзечанцы, мы спыталі на вуліцах нашага горада. Я как мама троих детей скажу, что, конечно, я хочу, чтобы мои дети жили в мирной стране, и поэтому, да, я считаю, что это очень важный вопрос. Верю, что все в нашей стране будет хорошо. Ждем мира в республике, счастья всем, а главное — здоровье. Важно, конечно. А як же ж не важно? Важно, мы хотим, чтобы было все в стране хорошо и чтобы мы были все здоровые, чтобы жила страна спокойно. Мы вот это желаем. Главное — спокойствие, чтобы было спокойная, стабильная наша страна. Новы год без турбот не атрымаўся. За святочныя выхадныя з 1 па 3 студзеня дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна працавала ва ўзмоцненым рэжыме. За гэты час супрацоўнікамі ДАІ было зарэгістравана 101 парушэнне правілаў дарожнага руху. Выяўлены тры вадзіцелі ў стане алкагольнага ап'янення, а таксама чатыры чалавекі, якія не мелі вадзіцельскага пасведчання. Среди нарушителей правил дорожного движения не только водители, но также и пешеходы, которые переходят проезжую часть дороги не в установленном месте, также двигаются по краю проезжей части в темное время суток, не обозначены светоотражающими элементами. Это тоже есть нарушение правил дорожного движения 18.23, часть 1. То есть обязательно нужно быть обозначенным. Это проблема 2020 года было, очень было много нарушений. И вот год тоже начался, и тоже очень было выявлено уже много нарушений пешеходами. На вялікіх выхадных былі задзейнічаны ўсе супрацоўнікі і аўтамабілі дзяржаўтаінспекцыі Маладзечна. Па словах Дзіяны Галуза, у такім рэжыме праца прадоўжыцца з 7 па 10 студзеня. Супрацоўнікі выявяць парушальнікаў ПДД, асабліва аматараў нецвярозай язды. Будет сделан акцент на водителях, управляющих транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. Ответственность за это, которую они несут, это от 50 до 100 базовых величин и лишение права управления транспортными средствами на 3 года. Если же водитель не имеет прав управления и находится в состоянии алкогольного опьянения, то он тогда лишается вида деятельности, связанной с управлением транспортными средствами. Если вы видите или знаете, что транспортным средством управляет водитель в состоянии алкогольного опьянения, либо на проезжей части находится человек, ну, лицо в состоянии алкогольного опьянения, обязательно позвоните на линию 102, это может предотвратить беду. У першы дзень новага года не абышлося без аварый. Каля 7 раніцы дарожна-транспартнае здарэнне адбылося на аўтадарозе Мінск-Нарач. Жыхар Маладзечна 1961 года нараджэння ехаў з Маладзечна ў напрамку сталіцы. Вадзіцель рухаўся на Рэно з хуткасцю 40 км ў гадзіну, а пасля зусім быў вымушаны спыніцца, бо насустрач ехала Вольва, якую раскруціла на праезжай частцы. Сутыкнення пазбегнуць не ўдалося. У выніку абодва мужчыны атрымалі цялесныя пашкоджанні. Вадзіцель Вольва, мужчына 1996 года нараджэння, трапіў у бальніцу. Па матэрыялам справы вядзецца праверка. Першанец 1 студзеня. Хлопчык Яўген Гунько з Валожынскага раёна цяпер заўсёды будзе сустракаць адначасова два святы — Новы год і ўласны дзень нараджэння. Малыш з'явіўся на свет у маладзечанскім раддоме пад абед 1 студзеня і стаў адзіным нованароджаным у гэты дзень. А 31 снежня вечарам у маладзечанкі Анастасіі Караваевай нарадзілася дзяўчынка, якой далі сімвалічнае і прыгожае імя Надзея. Мама і малышы адчуваюць сябе добра, а дома іх чакаюць родныя і блізкія. У Беларусі стала больш магчымасцяў атрымаць сацыяльныя паслугі. З 1 студзеня ўступілі ў сілу некаторыя пункты указа прэзідэнта нумар 171 аб сацыяльнай падтрымцы асобных катэгорый грамадзян. Напрыклад, цэнтры сацабслугоўвання насельніцтва цяпер будуць прапаноўваць паслугу дзённага нагляду для грамадзян, якія не могуць кантраляваць свае паводзіны, у тым ліку якія пакутаюць на дэмэнцыю. З'явяцца гурткі дома для выпускнікоў цэнтраў карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі, якія па стане здароўя не могуць наведваць аддзяленне дзённага знаходжання. Прагледжаны крытэрыі перыядычнасці прадастаўлення паслуг па догляду за непрацаздольнымі грамадзянамі. Гэта будзе замацоўвацца адпаведным дагаворам. Бацькі, якія карыстаюцца паслугамі няні, змогуць пакідаць дзяцей з ёй на большы перыяд часу, да 10 гадзін. А сем'і, у якіх абодва бацькі альбо бацька ці маці ў няпоўнай сям'і з'яўляюцца інвалідамі першай ці другой групы, цяпер могуць разлічваць на паслугі няні да спаўнення дзіцяці 6 гадоў. Раней гэта было магчыма да 4 гадоў. 5 студзеня прафесійнае свята адзначаюць работнікі сацыяльнай абароны. Іх абавязкі: дапамога пенсіянерам і інвалідам, абслугоўванне адзінокіх састарэлых грамадзян, дапамога ў пераадоленні цяжкай жыццёвай сітуацыі, а таксама іншыя задачы па падтрымцы самых неабароненых катэгорый грамадзян. Дзякуючы Маладзечанскаму раённаму тэрытарыяльнаму цэнтру сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва цяпер дапамогу атрымліваюць больш за 1300 чалавек. У кожнага свае жыццёвыя абставіны, але сацыяльныя работнікі нікога не пакінуць з бядой сам-насам. Одно из основных направлений деятельности нашего учреждения – это оказание помощи гражданам конкретно на дому. Основные виды помощи, да, это уборка по дому, помощь в приготовлении пищи, доставка продуктов питания из магазина, да, медикаментов различных тоже приобретают, ну, где-то растопить печку. Также на дому мы оказываем услуги еще нянечками. У нас есть няни, на сегодня тоже охвачена 31 семья, за 2020 год получила услуги няни. У нас есть отделение, которое предоставляет услуги гражданам с проживанием, так называемые пансионаты. Еще одно направление деятельности – это отделение дневного пребывания для инвалидов, пожилых граждан. У Маладзечанскім раённым тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва зараз працуюць больш за 250 спецыялістаў. У прафесійнае свята ў іх адрас гучаць словы падзякі за чуласць і ўвагу да лёсаў людзей, якія маюць патрэбу ў падтрымцы дзяржавы. В первую очередь крепкого здоровья, да, хорошего крепкого здоровья родным, близким, самим, потому что мы, как в этой области работаем, да, мы очень большие контакты у нас с гражданами, первые контактируем с ними, оказываем услуги людям. Поэтому крепкого здоровья, всегда быть позитивными, хорошего настроения, хороших людей на своем жизненном пути. О старте сбора подарков в нашем эфире мы объявили около 2 недель назад. За это время неравнодушные молодечницы приносили мягкие игрушки, канцелярию, сладости и книги. Два больших мешка мы загрузили и отправились по адресам, где проживают многодетные семьи. Накануне Нового года эстафету любви, добра и теплоты в рамках республиканской акции «Наши дети» поддержали и ведущие радио «Молодечно ФМ», примерив на себя образ Деда Мороза и Снегурки, Юрий Погудо и Юлия Бабашинская творили волшебство. Белорусский Дед Мороз. И лет мне уже тысячи. Смотрите, мешок подарков вам принес. Размером, внучка, фантастическим. Конечно. Борода моя бела, и от стужи красный нос. Скажите, как зовут меня, друзья? Как зовут? Хороводы у елки, викторина, интерактив, в награду долгожданные подарки. Смотри, какие ушки. Кто же это? Это зайка. Он будет твоим верным другом. Держи. Светлана Суровец троих детей воспитывает одна, помощь оказывает бабушка. В чудо верить не привыкли, настроены: всех благ нужно добиваться умом и трудолюбием. Появление на пороге Дедушки Мороза с внучкой разубедили: сказка существует. Они верят, особенно вот маленьким Вике, Артему. Они вот она сразу, как услышала, вот вы идете, Дед Мороз идет, все, радостно, радости много. Вот. И Артему тоже еще такой еще не слишком большой. И Сашка уже как-то больше уже повзрослела. Так, очень интересно детям. В чудо поверила и сама мама и загадала простые и важные желания. Самое главное — здоровье, вот, а так всего наилучшего, там, счастья, успехов, достижений каких-то, которые вот хочется достичь. А в этом доме семеро детей и двое внуков. Светлану Головченко в ее 44 трудно назвать бабушкой. Большая семья собралась вместе, чтобы встретить Новый год. Какой же праздник без сказочных персонажей и настоящего волшебства? Вот, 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 вот. Оп! И огонечки мы повесили Дедушкину Морозу. Визит не обошелся без сладкого и нужного, пожелания друг другу и теплые объятия с медийными персонами города. Хорошего тебе настроения. Так. Счастливо, друзья! Для меня было шоком, особенно телевидение, как сказали, вот, ну, я вот как-то, ну, поздравляли меня какую-то многодетную, там, приходили в БРСМ, МЧС, но до телевидения не доходило, честное слово, я была в шоке. Говорю, почему я сразу? Многодетная, вот, будь ты, ну, все. Мы уже ждали вас уже с утра, уже тут все уже вот поприезжали, поприходили, дети уже группа поддержки, мамка, держись, ты звезда. Всё. Так что вот так вот. Мама признается, хоть детей и много, любви хватает на всех. Ведь главное чудо в моей жизни – это мои дети. Новый год – это время, когда можно не только ждать чудес, но и творить их. И самой лучшей благодарностью вам будут счастливые глаза и улыбка ребенка, которому вы сделали добро. Инна Пудакевич, Алексей Андреевский, МКТВ. На гэтым выпуск завершаны. Далей прагноз надвор'я на тыдзень. Не пераключайцеся, а я з вамі развітваюся. Наступны агляд падзей 6 студзеня. Да сустрэчы.